А заўтра 24 красавіка сваё прафесійнае свята адзначаць ветэрынары ўсяго свету. Аб сваёй схільнасці дапамагаць жывёлам нам расказаў галоўны ветэрынарны ўрач адкрытага акцыянернага таварыства «Эксперыментальная база «Спартак» Юрый Крывашеў. Усіх вылечыць і цаліць. І гэта зусім не пра казачнага доктара Айбаліта, а пра цалкам рэальнага чалавека. Ветэрынара эксперыментальнай базы «Спартак» Юрыя Крывашеева. Мужчына працуе ў гаспадарцы ўжо 4 гады. І за гэты час выратаваў не адно жыццё. Тым самым даказаўшы, што ветэрынарый ён не выпадковы чалавек. Животных я люблю с детства, поэтому, когда пришло время выбирать профессию, выбрал профессию ветеринарного врача. Окончил Витебскую академию ветеринарную, получил специальность ветеринарный врач. В хозяйстве работаю 4 года, меня здесь все устраивает, нравится. Праца ў гаспадарцы няпростая, патрабуе як фізічных, так і маральных сіл. Аднак мужчына з ёй спраўляецца. Дагледжаныя здаровыя жывёлы таму доказ. В хозяйстве имеется 3500 голов крупного рогатого скота, поэтому рабочий день начинается рано. Совместно с другими ветеринарными врачами мы проводим все необходимые лечебные, профилактические, диагностические мероприятия, чтобы уделить каждому животному внимание. Удзяліць увагу кожнай жывёле менавіта з такім пасылам працуе Юрый Крывашею, бо ад таго, наколькі добра спрацуе ветэрынарны ўрач, залежыць прадуктыўнасць жывёл, а значыць і фінансавы стан гаспадаркі. Ветеринарный врач на животноводческом объекте – это важная должность, которая отвечает не только за лечение животных, а и в первую очередь за профилактику разных заболеваний. С Юрием Юрьевичем это достаточно ответственный работник. Не нужно, скажем так, контролировать его, он сам подскажет, где что нужно сделать, у нас с ним полное взаимодействие. Юрый разам з жонкай і сынам жыве ў Фашукі і прызнаецца, што ніколькі не шкадуе пра жыццё ў аграгарадку, таму што ёсць і годны заробак і добрыя умовы. В хозяйстве созданы все необходимые условия для работы, меня обеспечили жильем, заработная плата достойная, также коллектив дружный, работается с удовольствием.